Вітаем вас, сябры. Мабыць, вы ўжо заўважылі, што калі адбываюцца нейкія ўрачыстыя мерапрыемствы або міжнародныя сустрэчы, нашу краіну называюць не проста Беларусь, а Рэспубліка Беларусь. А ці задумваліся калі чаму? Гэта каб назва была больш доўгая для самавітасці. Ну, можна і так думаць. Але на самой справе слова «рэспубліка» ужываецца ў назве нашай дзяржавы не проста для прыгажосці. Яно тлумачыць, як адбываецца кіраванне краінай. І як жа? Слова гэта з'явілася ў старажытным Рыме. Яго гісторыю вы будзеце вывучаць у 5 класе. Але, мабыць, ужо глядзелі фільмы пра храбрых і вельмі вясёлых галаў Астэрыкса і Абелікса, пра Цэзара і Брута. А можа, ведаеце, хто такія гладыятары? І чым знакаміты Спартак, у гонар якога названы спартыўны клуб і гомельская кандытарская фабрыка? З латыні, гэта мова старажытных рымлян, рэспубліка перакладаецца як «справа народная». То бок гэта дзяржава, якой кіруе сам народ, людзі, якіх ён выбірае. Бываюць і іншыя спосабы кіравання, скажам, манархія. Мона азначае «адзін». На чале дзяржавы стаіць адзін чалавек. Князь, цар, кароль, імператар або султан. Яго ніхто не выбірае. Улада дастаецца яму ў спадчыну. Якія органы ўлады існуюць у Рэспубліцы Беларусь? Праз кожныя 5 гадоў грамадзяне выбіраюць прэзідэнта. Ён кіраўнік нашай дзяржавы. На 4 гады выбіраюцца дэпутаты парламента, нацыянальнага сходу. Галоўная задача парламента – прымаць законы. Законы – гэта абавязковыя для ўсіх правілы. Вам, напрыклад, ужо добра знаёмыя правілы дарожнага руху. Абавязковыя. Ніякай свабоды няма з гэтымі правіламі і законамі. Ты, Яўхімка, у нас істота чароўная. Жывеш па сваіх, казачных законах. А нам, людзям, выконваць агульныя для ўсіх правілы вельмі зручна. Закон забараняе перабягаць праз дарогу на чырвонае святло. Але мы можам быць упэўненыя, што і машыны на нас не паедуць, калі ім светлафор гэта забараняе. А вось калі пешаходы і кіроўцы не выконваюць правілы дарожнага руху, дык быць бядзе. Але мы крышачку адхіліліся ад тэмы. Асноўным законам дзяржавы з'яўляецца Канстытуцыя. У ёй пералічаны галоўныя правы чалавека на жыццё, свабоду, уласнасць, справядлівы суд і многія іншыя, а таксама яго абавязкі. У Канстытуцыі названы галоўныя органы ўлады і пазначана, якім чынам яны ствараюцца, абіраюцца або прызначаюцца. Канстытуцыя – асноўны закон дзяржавы яшчэ і таму, што ёй павінны падначальвацца не толькі людзі, але і іншыя законы. Канстытуцыйны суд сочыць за тым, каб законы не супярэчылі Канстытуцыі. Прыклад павагі да Канстытуцыі павінны даваць вышэйшыя органы ўлады. Дрэнна, калі гэта не так. Канстытуцыя Рэспублікі Беларусь была прынятая 15 сакавіка 1994 года. Гэтая падзея – адно з дзяржаўных святаў нашай краіны. Урад Беларусі называецца Савет міністраў. Яго задача – забяспечыць выкананне законаў, стварыць такія ўмовы, каб жыццё кожнага чалавека было бяспечным, каб развівалася эканоміка краіны, каб адносіны з іншымі дзяржавамі былі мірнымі. Беларусь – незалежная дзяржава. Да 1991 года гэта было не так. БССР, так называлася ў той час Беларусь, была часткай СССР, Саюзу Савецкіх сацыялістычных рэспублік. Ён распаўся на часткі, асобныя дзяржавы. Большасць з іх аб'ядналася ў СНД, супольнасць незалежных дзяржаў. Але СНД не стала адзінай дзяржавай. Гэта падкрэсліваецца і ў назве – супольнасць незалежных дзяржаў.
Дзень незалежнасці наша краіна святкуе 3 ліпеня, разам з днём вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Рэспубліка Беларусь уваходзіць у многія міжнародныя саюзы і арганізацыі, у тым ліку і ў самую вялікую і ўплывовую Арганізацыю Аб'яднаных Нацый, ААН. Запомніце, наша краіна ўвайшла ў склад ААН не пасля атрымання незалежнасці, а значна раней, яшчэ ў 1945 годзе. Краіны, якія змагаліся супраць фашызму, прынялі рашэнне стварыць арганізацыю, дзе б можна было абмеркаваць праблемы ў міжнародных адносінах. Каб гэтыя праблемы вырашаліся не ўзброеным шляхам, а за сталом перагавораў. Членамі ААН станавіліся толькі незалежныя дзяржавы. Але было 2 выключэнні. Беларусь і Украіна таксама ўзялі ўдзел у стварэнні Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Так свет ушанаваў той уклад, што ўнеслі гэтыя рэспублікі ў барацьбу з фашызмам і тыя ахвяры, што яны панеслі падчас вайны. Беларусь – міралюбівая дзяржава. Занадта шмат страт прынеслі ёй шматлікія войны. Доказам нежадання ўступаць у ваенныя канфлікты стала адмова ад ядзернай зброі, якая знаходзілася на тэрыторыі нашай краіны за савецкім часам. І навошта гэта было рабіць? Моцная тая дзяржава, у якой шмат зброі. А вы што скажаце на гэты конт? Ці згодныя вы з такой думкай?